Па ўсёй рэспубліцы ў рамках адмысловай святочнай акцыі віншуюць і адорваюць матуль, якія нарадзілі ў навагоднюю ноч. Усяго ў вобласці ў шароўныя гадзіны на свет з'явілася 7 немаўлят, 3 хлопчыка і 4 дзяўчынкі. Так, першы навагодні малыш у рэгіёне зарэгістраваны ў Астраўцы ў 2 гадзіны 35 хвілін. Гэта хлопчык вагой 3 кілаграма 870 грамаў і ростам 55 сантыметраў. А ў сцінах Грозінскага перынатальнага цэнтра 1 снежня прымалі 2 дзяўчынак. Татьяна Грышук расскажет. У регионе подкресливают, особливо важно охопливать увагой и оказывать усебаковую подтримку матулям. И проводить для их адмысловые акции веншаваний, особливо с уделом тых женщин, которые нарожают во врачистые календарные дни. Такие, до прикладу, как у самую казачную ночь года. Поздравления мам, ставшим мамами в новогодние праздники, это традиция Белорусского союза женщин, это традиция нашей страны. И я думаю, что это очень важно. Мы тем самым подчеркиваем, насколько важно для государства рождение ребенка. Это действительно здорово. Мы сегодня повстречались с замечательными мамами. Меня поразило большое количество мам, которые стали многодетные. 11 мам мы чествовали, и из них 4 стали многодетные, в том числе это и 4-е детки, и 3-е. Для Алены Перавозниковой это уже 4-е роды. Счастливая матуля не хавая радости з'явления дитяти у такую пригожую дату, якую поделяя уся ее великая семья. Женщина у свою чергу подкресливая высокую якость оказания допомоги и профессионализм медиков перинатального центра. Очень довольна. Каждый ребенок, он приносит счастье, ведь дети – это цветы жизни. Если, как говорится, Бог дал, значит надо. Гродзенскі гарадскі радзільны дом па вуліцы Чапаева 8 быў адкрыты ў ліпені 45-го года. Праца вялась пазменна, дзяжурыў адзін урач, анестэзіялагічная служба адсутнічала. Сёння гэта сучасны абласны клінічны перинатальны цэнтр, спецыялісты якога бяруць на сябе ў тым ліку самыя складаныя выпадкі. За станам здароўя немаўлят з першых хвілін жыцця сочыць штат высокапрафесійных урачоў і сястрычак. На слова, за мінулы 2020 год з іх дапамогай з'явіліся на свет 3250 жыхароў вобласці. Як адзначаецца нараджэнне дзяцей і ў навагоднія святы тут чаканая падзея. Слава Богу, все было спокойно в роддоме, но мы всегда все находимся на готове для того, чтобы в любой момент оказать помощь женщинам. Стараемся работать с женщинами, помочь им в таких вот сложных ситуациях, когда с ковидом поступают. Мы надеемся, что все вернется на круги свое, и 21 год порадует нас, конечно, снижением этой эпидемиологической обстановки. Адзначым, што ў першыя гадзіны 2021 года ў нашай вобласці на свет з'явілася 7 дзяцей. Непасрэдна ў абласным перинатальным цэнтры ў першыя дні новага года нарадзілася 11 немаўлят, 6 дзяўчынак і 5 хлопчыкаў.